Хто не з намі, той хай не скардзіцца, што ўсё прапусціў. І будзільнік не трэба вінаваціць, і кіно, якое учора ўвечары ніяк не заканчвалася. Хто хацеў, той здолеў прачнуцца, устрапянуцца, наснедацца, напыласосіцца і, уф, нарэшце засесці перад тэлевізарам. Вітаю вас, меламаны, ў эфіры «Нацыянальны хіт-парад». І мы пачынаем. Мы-то пачынаем, а вось некаторыя вымушаны хуценька сабраць свае рэчы, развітацца з нашай кампаніяй і на выхад. Як кажуць, нічога асабістага. Так распарадзіліся вы рашуча, упэўнена і, як па мне, дык бессардэчна. Я з дрыжаннем у голасе называю тых, з кім нам на гэтым тыдні не па дарожцы. На гарэ вярбіца, пад гарой карчомка. Аня Зайцева, «На гары вярбіца». Весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. І мяне, мяню успамінае. Мяню успамінае, успамінае. Як наша сястрыца лепшую долю мае, лепшую долю мае, ды з намі гуляе, ды сваю лепшую долю мае, ды сваю лепшую долю мае. Лепшую долю, долю, лепшую долю. Я да свайго роду пайду цераз воду, паплыву ў чоўне, я да белай поўні, да яе, я да белай поўні, паплыву, паплыву, паплыву ў чоўне. Дробны дожджычак ідзе і да Гурт «Нова», «Дробны дожджычак ідзе». коніка вядзе, а дзяўчына кліча, каза коніка вядзе, а дзяўчына кліча. Ой, хоць кліч, хоць не кліч, мая сэрдзенятка, рад бы я цябе ўзяць, дык не веліць бацька, рад бы я цябе ўзяць, дык не веліць бацька. О, не веліць бацька, чэй уся радзіна, ой, дзяўчына ты мая, лічка я ахне, буду цябе цалаваць, пакуль ты не заснеш, буду цябе цалаваць, пакуль ты не заснеш. Зажурылася міленька, што закончилась мука. І Даніїл Мишкавец, «А млын круціцца». Яе рука. Не журыся, маё сэрца, не журыся ты совсем. Мы памелем всю пшаніцу, ще й дадому прынясем. Зажурылася міленька, то, што дрова ў нас няма. Ой, ніхто не спадзяваўся, што зацягнецца зіма. Не журыся, маё сэрца, лепш за дровамі схадзі. Паміргаеш лісніку, хоць і цэлы воз вязі. Хоць і цэлы воз вязі. А млын круціцца, а міленька журыцца. А міленька журыцца. А млын круціцца, а міленька журыцца. А міленька журыцца, журыцца. Зажурылася міленька, што ў нас дзежка пацякла. Ой, ніхто не спадзяваўся, што праломіцца дыра. Не журыся, маё сэрца, хочет. Зелененький. Хелена Міраі. Ой, гаю, мой гаю. Гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, що листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, гаю, а. Листочка немає, ти чорна калиша, що братко сестриці, ти часто письма пиша. Побатую сестру, Ганна Благова. Побагатую сестру. Послы посылали, три послы посылали. Як багатую сестру, як багатую сестру, сярод поля сустракали, сярод поля сустракали. А мене худобочку, а мене довольную, праз людей наказали. А мене худобочку, а мене бездольную, праз людей наказали. Як багатую сестру, так на кут посадили, так на кут посадили. Як багатую сестру, вином медом поили, вином медом поили. А мене худобочку, а мене бездольную, горкою горелкою. А мене худобочку, а мене бездольную, горкою горелкою. А зараз я закликаю вас, дарагія беламеламаны, прыслухацца і прыгледзецца да новых песень, галасоў і твараў. Ну а пасля галасаваць, галасаваць, галасаваць за навічкоў. Вам не складана, а ім прыемна. Там, де явор круто в'ється, з-під скареннями вода, там дзяўчына воду брала, чарнявая молода. Там дзяўчына воду брала, чарнявая молода. Дзяўчыначка воду брала, хлопец коня напаваў, коня тая крынічэнькі, сада дзеўку спадабаў, коня тая крынічэнькі, сада дзеўку спадабаў. Пасееш, яны ў цябе не ўзыдуць. Дарма бацьку, маці просіш, за мяне не аддадуць. Дарма бацьку, маці просіш, за мяне не аддадуць. Ой, у полі ява стаіць, ой, у полі ява стаіць, ой, у полі ява стаіць. Пад яварам камень ляжыць, пад яварам камень ляжыць, пад яварам камень ляжыць. Там казачы коня пасе, там казачы коня пасе, там казачы коня пасе. Тара-ці-та-ці-та-ці-та, тара-ці-та-ці-та, там наклаў агню і ўлёгся спаць, наклаў агню і ўлёгся спаць, наклаў агню і ўлёгся спаць. Тара-ці-та-ці-та-ці-та, тара-ці-та-ці-та, там. Накрыў вочы кітайкаю, накрыў вочы кітайкаю, чарнабрывай дзяўчынкаю. Тара-ці-та-ці-та-ці-та, тара-ці-та-ці-та-та. Ой, дзяўчына, ты ягада, ой, дзяўчына, ты ягада, возьми на бой майго коня. Тара-ці-та-ці-та-ці-та, тара-ці-та-ці-та-та. Соловей кукушку уговаривал, соловей кукушку все обманывал. Полетим, кукушка, за семи моря, полетим со мною в теплые края. Полетим со мною в теплые края, там тебе, кукушка, совьем гнездышко, там тебе, кукушка, совьем гнездышко. Выведем, кукушка, два детеныша. Выведем, кукушка, два детеныша, тебе для забавы, а мне для себя. Тебе, кукушонок, будет куковать, а мне соловьенок будет напевать, а мне соловьенок будет напевать. Ой, гуляйте, девки. Гуляйте, девки. Не жалейте силки. Рано, рано. Не жалейте силки. Вы ему не верите, да и не знаете. Да и не знаете. Як добрый муж будет, то на елку прийде. О рано, на елку прийде. А як поганий буде, в край ворот постоїть. О рано, в край ворот постоїть. Ой, гуляйте, девки, ой, ой, гуляйте, девки. Девки, девки. Ой, гуляйте, девки, ой, ой, гуляйте, девки. Ой, гуляйте, девки. Девки. Да вы не знаете, что которой будет. Рано, рано. Что которой будет. Осень замуж пойдет, да гулять не будет. Рано, рано. Да гулять не будет. Як добрий муж буде, то на елку прийде. О рано, на елку прийде. А як поганий буде, в край ворот постоїть. О рано, в край ворот постоїть. Ой, гуляйте, девки, ой, ой, гуляйте, девки. Девки, девки. Ой, гуляйте, девки, ой, ой, гуляйте, девки. Ой, гуляйте, девки. Девки. Ой, гуляйте, девки. Ой, гуляйте, девки, ой, ой, гуляйте, девки. Девки, девки. Ой, гуляйте, девки, ой, ой, гуляйте, девки. Ой, гуляйте, девки. Девки. Ой, гуляйте. Жавороночки, прилетите, весну красную принесите. Самабранцы гатовы да музычнай бітвы. Праўда, у нашым спаборніцтве хоць і хапае адрэналіну, хваляванняў і імкнення да перамогі, тым не менш яно адрозніваецца прыязнасцю, добрым стаўленнем да супернікаў і, галоўнае, прыгажосцю і мілагучнасцю. У нас вы і толькі вы вырашаеце, хто мае права на лаўровы вянок пераможцы і каму запаўняць прастору чароўнымі сямю нотамі, радаваць ваш слых і песціць вока. Ну і вось яна, ваша цудоўная дзесятка тыдня. Пачынаем абвяшчэнне найлепшых з гурта «Інжыр». Апетытная назва калектыву, прыгожыя, таленавітыя яго удзельніцы зрабілі сваю справу. Праўда, галасістыя дзяўчаты пакуль на даволі хісткай 10-й пазіцыі, але не забываемся, што далучыліся яны да нашай кампаніі толькі тыдзень таму. Так, вынік для пачатку зусім нядрэнны. Ну што, спрабуем беларускі інжыр на смак? Сяргей Славянскі нібы ў палон трапіў. Які, спытаецеся, адказваю, па-першае, садовы, па-другое, ў палон 9-га месца. Ужо другі тыдзень запар спявак не кранаецца з месца. Гэта, вядома ж, выдатна, што Сяргей застаецца ў абойме, але хто-хто, а я ведаю, на што здольныя яго прыхільнікі. І зараз мяне здзіўляе, вашы сябры, малаактыўнасць. Ну што, выпраўляемся, дык за справу. Разам сады цветуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы з дзявіцаю, не едзь, мілы, край, бо застанеш маладзіцаю. Не едь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Я любіў цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Сябры, а вы калі-небудзь задумаліся, што такога дзіўнага, незвычайнага, загадкавага ў каліне? Што ёй столькі песен народ прысвячае, што пра яе з задавальненнем артысты спяваюць. Нават Леанід Шырын не ўтрымаўся. Праспяваў гімн каліне і на 8-м месцы хіт-парада апынуўся. Я зараз паразважаю, чаму так адбываецца, а вы слухайце лірычную беларускую баладу. Стояла ля каліны, дзяўчына гуляла, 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 дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Гуляла, гуляла, дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Свайго любага яна чакала, свайго любага яна чакала, чакала, думала, дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Чакала, думала, дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Прыйшоў хлопец да сваёй дзяўчыны, з ёй сустрэўся ў лузе ля каліны. Каліна, каліна, чырвоная каліна, чырвоная каліна. Каліна, каліна, чырвоная каліна, чырвоная каліна. Ой, у лузе каліна стаяла, ля каліны там пара гуляла, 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 там парачка малада, там парачка малада. Гуляла, гуляла, там парачка малада, там парачка малада. Гуляла, гуляла, там парашка молода, там парашка молода. Гурт «Красоткі» ў хіт-параднай абойме. Праўда, крыху апусціліся ў рэйтынгу. Мінулым разам былі 5-я, а сёння 7-я. Не дапрацавалі прыхільнікі, але ў вас ёсць магчымасць рэабілітавацца зараз жа. Так што слых на семярых, гаджэты ў рукі, слухаем і галасуем. Ой, учора я весёленька была. Ой, весёленька, за руб, за два гусака я продала. Многія перакананы, што папулярны беларускі гурт «Да Вінчы» на італьянскай мове спявае. А вось і не. Нацыянальны хіт-парад унікальную магчымасць артыстам даў на роднай беларускай мове песню выканаць. І што ў выніку? А ў выніку тое, што даспадобы і песня прыйшлася слухачам, і спевакі. Сёння ў «Да Вінчы» шосты хіт-парадны радок. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. Ішлі дзеўкі вулачкамі, пілі піва кубачкамі. Ішлі хлопцы раніцамі, пілі віно дайніцамі. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. Ішлі дзеўкі борам-борам, гаварылі з Богам, з Богам. Ішлі хлопцы лесам-лесам, гаварылі з чортам лысым. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. Сонечны гурт «Топлес» пачынае адлік лепшай пяцёркі тыдня. Вельмі эмацыянальна спяваюць дзяўчаты пра нябеснае свяціла. Ну, па-першае, гэта дзяўчаты, эмоцыі ў іх хоць пазычай, а па-другое, ну куды ж без сонца? Ды нікуды, а прыхільнікі ўжо нікуды без прыгожага гурта. Галасоў фанатаў прыбывае, «Топлес» мае ўсе шансы выбіцца на вяршыню музычнага Алімпа, а сёння калектыў на пятым месцы. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка. Сенсацыя тыдня: Валерыя Шманай пакінула звыклую для яе і для нас тройку лідараў. Напэўна, адпачыць вырашыла і вам дух перавесці магчымасць дала. Яна, як тая пчолка, пра якую сама і спявае, старанна і упарта працавала. Зараз можна і перадыхнуць. Тым больш чацвёртая пазіцыя — вынік зусім не дрэнны. Валерыя, фанаты, майце на ўвазе, адпачынак не павінен зацягнуцца, а то, ведаеце, вернецца дзяўчына, а месца ўжо занятае. И дарилася пчолочка, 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 да у вершечку сосенки, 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 да вылетала ластовка, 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 из-под синего озера, озера, озера. Раилась пчелочка, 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 да вершечку сосенки, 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 вылетала ластовка, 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 из-под синего озера, озера, озера. Вапара, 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 папарара, вапара, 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 папарара, вапара, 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 папарара, вапара, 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 папарара. Пытайтеся, девки, у ластовки, у ластовки, у ластовки, что у нашей вёсы деется, деется, деется. 10 хлопцев женятся, женятся, женятся. 10 девчат венчатся, венчатся, венчатся. Пытайтесь у ластовки, у ластовки, у ластовки, что у вёсцы деется, деется, деется. 10 хлопцев женятся, женятся, женятся. 10 девчат венчатся, венчатся, венчатся. Вапара, вапара, папарара, вапара, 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 папарара, вапара, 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 папарара, вапара, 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 папарара. Нашы салаўі Леся Котуш і Слава Нагорны. Яны ведаюць, як і чым можна слухацкую аўдыторыю зачараваць. Прызнаюся, мне заўсёды вельмі радасна абвяшчаць пра чарговы поспех дуэта. Ну а што? Хто як след працуе, той і поспех мае. Банальна, але факт. Глядзіце і слухайце нашы бронзавыя прызёры. Соловей в саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. Дзе савіцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Адзін кіўне, другі маргне, трэці пацалуе. А мой мілы чарнабрывы ды ўсё гэта чуе. А твой мілы чарнабрывы Ды ўсё гэта чуе. Дай на маё мела цела нагайку гатуе. Дай на маё бела цела нагайку гатуе. Яшчэ адна сенсацыя тыдня: неверагодна, але факт. Светлана Шыманская і Ігар Аксюта. Другое месца. Не веру вачам сваім і слоў не маю. Слухаем Светлану і Ігара. Як я молода, в грибы пошла, в грибы пошла, у чужий пир зайшла. А ў пірочку прызасталася, з чужым мужам загукалася. Пятух пяць, я й домов не йду. Другі пяць, я й не думаю. Зараз узышла ты, домов пришла. Дзе ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як ты мала молода, дзе ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Воротики отчиняются, а мой милый прочинается. Дзе ж ты, мила, волочилася, что по пояс намочилася? Мой миленький, за тобой спала, ручки, ножки на тебе клала. Ой, я, мила, одурачуся, усю ночь не отворачивался. Ой, як ты мала молода, дзе ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Ну вось дзявятка абвешчана, і нам ніхто і нішто не перашкаджае акунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. Гурт «Інжыр» на 10-м месцы. Вода прочакае, вода прочакае, нельга тае воды піць, нельга тае воды піць. Вода ключавая, вода ключавая. Ой, не все разом сады цветут. Девятый радок Сергей Славянский. Не все девки замуж идут. Ой, что любят, да кахаются. Ой, у лузе Восьмае месца у Леонида Ширина. Ля каліны дзяўчына гуляла, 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 дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Ой, учора я весёленька была. Гурт «Красотки» у рэйтынгу сёмы. Гусака я продала. За руб, за два я продала, за три гроші дударика наняла. За гарою хмарка устала. Гурт «Да Винчи» шостая позиция. Загрымеў, за трэцяю дождик пайшоў, в агародзе часны ўзышоў. Топлес на гэтым тыдні пятыя. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла. І дарилася пчола. Валерыя Шманай займае чацвёрты радок. Пчолочка, да у вершечку сосенки, сосенки, сосенки. Бронза у Лесі Кодуш і Славы Нагорнага. Грае, аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. Тухтаіць, я й дамоў не йду. Уладальнікі сярэбранага медаля Ігар Аксюта і Святлана Шыманская. Зара ўзышла, ты дамоў прыйшла. Дзе ж ты, міла, усю ноч была? Не паспела Ганна Шаркунова трапіць у рэйтынг, як адразу зведала любоў гледачоў, а сёння дык яшчэ і золата музычнага спаборніцтва атрымала. Прыхільнікі ў Ганны заўсёды былі актыўныя, даюць яны магчымасць любімай выканаўцы папесціцца ў славе і смак перамогі адчуць. Ой ты каліна, ой ты маліна, чырвоная гада, як мы любілі з тобою, Ваня, то разошлися навсегда. Як мы любили с тобою, Ваня, то разошлися навсегда. Як мы любили с тобою, Ваня, нам соловейка шабята, а зоры звысока святили. Згадай, што ты мне казаў. А зоры звысока святили. Згадай, што ты мне казаў. А я ж табе ўсё дарала, бо я дзяўчына малада. Свой родны край я пакідала, з табою я паехала. Свой родны край я пакідала, з табою я паехала. А ты завёз мяне далёка, за круты горы леса. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце trebelarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.